Планы чыноўнікаў на другую атамную электрастанцыю ў Беларусі ды развіццё дзейнай у астраўцы. Дзеля чаго Лукашенко пагадзіўся вызваліць Статкевіча і байкот паралімпійскіх гульняў. На Белсаце кароткае выданне навінаў суботы 21 лютага. І мы пачынаем. Пагадненне аб будаўніцтве трэцяга энергаблоку БелАЭС падпішуць да канца года. Пра гэткія планы заявілі ў Міністэрстве энергетыкі. Рыхтаванне дакументу вядзецца ў супрацы з Росатамам. Таксама ў Мінэнерга пацвердзілі ранейшыя намеры датычна будаўніцтва другой атамнай электрастанцыі. Цяпер ідзе праца над яе праектам. Найбольш перспектыўнай пляцоўкаю застаецца Магілёўшчына. Паводле чыноўнікаў, новыя магутнасці закладаюцца з разлікам на рост спажывання электраэнергіі пасля 2040 года. Агучылі ў Мінэнерга і вынікі працы дзейнай станцыі ў Астраўцы за 2025. Летась БелАЭС выпрацавала 17 мільярдаў кілават-гадзінаў, што складае 40% усёй электрычнасці краіны. Колькасць электрамабіляў у Беларусі цягам апошніх 2 гадоў павялічылася ў 4 разы і цяпер складае болей за 51 тысячу. Для іх сілкавання працуюць прыкладна 2100 зарадных станцыяў ува ўсёй краіне, апавёў міністр энергетыкі Дзяніс Мароз. Са словаў чыноўніка, улічваючы планы ўраду наконт кратнага росту колькасці электрычных аўтаў, цягам найбліжэйшых 5 гадоў плануецца ўсталяваць яшчэ як мінімум 16 тысячаў зарадных станцыяў. Дзяніс Мароз зазначыў, што цяпер выбухны рост колькасці электракараў прыводзіць да перагрузак на некаторых зарадных станцыях, якія размеркаваныя па краіне нераўнамерна. Гэтак у Віцебскай вобласці, паводле інфармацыі камітэту дзяржкантролю, адразу 8 раённых цэнтраў не маюць аніводнай дзяржаўнай станцыі для зарадкі такіх аўтаў. У рэгіянальным аддзяленні ведамства анансавалі 24 лютага гарачую лінію ў гэтым пытанні. Мінус адная вёска на Віцебшчыне. У Лёзнінскім раёне зліквідавалі вёску Бель, што пуставала з 2019 года. Дагэтуль мясцовыя чыноўнікі спрабавалі вывучыць меркаванне грамадзянаў датычна лёсу Белі, аднак па выніку ніякіх прапановаў не атрымалі. Яшчэ адну вёску на Віцебшчыне, Весялуха, у Пастаўскім раёне, прапануюць набыць любому ахвотнаму. За паселішча, што складаецца з 3 двароў, просяць каля 10 тысяч долараў, заўважыла выданне «Сільныя новасці». У абвестцы падкрэсліваюць, што месца непраязное і ўсяго за 6 кіламетраў ад райцэнтру. Таксама ў вёсцы Весялуха ёсць калодзеж і электрычнасць. Прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталя Эйсман заявіла, што узурпатар нібыта адгукнуўся на просьбы родных Міколы Статкевіча адпусціць яго дадому, каб мець магчымасць даглядаць яго. Дарадца ж Святланы Ціханаўскай у канстытуцыйнай рэформе і міжпарламенцкай супрацы Анатоль Лябедзька у эфіры студыі «Белсат» адзначыў, што на такі крок Лукашенка пайшоў дзеля гульні ў партнёрства з ЗША. Лукашенко зараз вельмі матываваны ўсё ж такі на тое, каб мець стасункі з Белым домам, з Трампам. Ён разыгрывае амерыканскую карту. І ён якраз сябе пазіцыянуе як гуманіст на амерыканскім накірунку. Ён ідзе насустрач Трампу, вызваляе палітвязняў, правда, пры гэтым набірае новых. І яму вельмі важна зараз сказаць: глядзіце, я выконваю усе вашы жаданні. Апошні шанец на медаль для беларускіх спартоўцаў на зімовай алімпіядзе ў Мілане і Картына дэ Ампецыя. Сёння ўдзел у гонцы з масавым стартам возьме канькабежка Марына Зуева. Пачатак паўфінальных забегаў а 17:50 паводле менскага часу. Гэта будзе трэці старт для Зуевай на сёлетняй алімпіядзе. У забегу на 3000 метраў яна была 15-й, а на 5-кіламетровай дыстанцыі паказала 6-й вынік. У гэтым годзе на алімпійскіх гульнях Беларусь рэпрэзентавалі 7 спартовак, якія выступалі ў нейтральным статусе. Медалі на Алімпіядзе 2026 здабывалі прадстаўнікі 28 краінаў. Лідары медальнага заліку каманды Нарвегіі, ЗША і гаспадары гульняў каманда Італіі. Сёння і заўтра на Алімпіядзе разыграюць апошнія 14 камплектаў медалёў. За золата хакейнага турніру, напрыклад, у нядзелю будуць змагацца Канада і ЗША. Цырымонія закрыцця гульняў пройдзе ў Вероне ў нядзелю ў палове на 23-ю паводле менскага часу. Услед за Алімпіядай у Італіі распачнуцца і паралімпійскія гульні, што зрабіліся скандальнымі яшчэ да старту. Аб байкоце цырымоніі адкрыцця спаборніцтваў, што пройдзе 6 сакавіка, заявілі прадстаўнікі Чэхіі, Польшы, Літвы, Латвіі і Эстоніі, а таксама Ўкраіны. Прычынаю такой пастановы стаўся допуск да ўдзелу ў паралімпіядзе спартоўцаў з Расіі і Беларусі без абмежаванняў са сцягамі і гімнамі.
Да паралімпійскіх стартаў у Мілане і Картына дэ Ампеца дапушчаныя 6 расейцаў і 4 прадстаўнікі Беларусі. Такая пастанова міжнароднага паралімпійскага камітэту выклікала абурэнне украінскага боку. У вонкавапалітычным ведамстве краіны адзначылі, што рэжымы Пуціна і Лукашэнкі выкарыстоўваюць спорт як зброю прапаганды, і іх допуск ва ўмовах няспыннай агрэсіі непрымальны. Чакаецца, што да байкоту цырымоніі адкрыцця гульняў могуць далучыцца і іншыя зборныя. Пажар у Гомлі. Паведамленне аб моцным задымленні на першым паверсе 5павярховага будынку інтэрнату на праспекце Кастрычніка паступіла на пульт дзяржаўнай службы Міністэрства надзвычайных сітуацыяў ноччу. Ратавальнікі эвакуявалі 22 жыхароў. Іншыя здолелі пакінуць будынак самастойна. Узгаранне зліквідавалі, пацярпелых не было. Ко мне постучала соседка Наталья, и я вышла с комнаты. Мы сразу направились на первый этаж. Там было возгорание. Вада ёсць, аднак яе якасць выклікае пытанні. Жыхары аднаго з дамоў на вуліцы Леніна ў Жодзіне скардзяцца на немагчымасць памыцца, бо з гарачых кранаў ужо тыдзень амаль увесь час цячэ іржавая вада. Якасць водазабеспячэння ў некаторых дамах мікрараёну пагоршылася пасля рамонтных працаў, якія прайшлі на мінулым тыдні, піша выданне «Жодзінскія навіны». Камунальнікі паказалі журналістам, што вада ў дом прыходзіць чыстаю, а таму праблема, хутчэй за ўсё, у другасным забруджванні ўнутраных інжынерных камунікацыяў. Камунальная служба паабяцала правесці поўны спуск вады з унутрадамавой сістэмы і паўторна яе напоўніць. Калі ж гэта не дапаможа, распачаць працы ў асобных стаяках. Ці выканалі камунальнікі гэтыя абяцанні, жодзінскае выданне пакуль не паведаміла. Той самы выпадак, калі рамонт дзвярэй у пад'ездзе стаўся вынікам чыёйсьці інжынернай фантазіі. Беларуска паказала ў тык-ток, якім чынам на ўваходзе ў жылы дом наладзілі даводчык, што не працаваў 1,5 месяца. На жаль, аўтарка відэа не пазначыла, у якім горадзе такія крэатыўныя рамонтнікі. Вынікі іхнай працы далей у нашым эфіры. Доводчик, который не работает. И как его починили. Я профессионально, я считаю. Мы посмотрим, как это на деле. Опа. Натянул. Сёння, у Дзень роднай мовы, на Белсаце пройдзе агульнанацыянальная дыктоўка. А 12:05 у эфіры нашага YouTube-каналу Белсат Лайв і каналу іншых беларускіх медыяў тэкст дыктоўкі зачытае легендарны музыка Лявон Вольскі. Заклікаем гледачоў Белсату далучыцца да акцыі, але шанаваць і карыстацца роднай беларускай моваю не толькі ў гэты святочны дзень. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Аб развіцці падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровым выданні «Аб'ектыву» о 20:00 гадзіне. Вы можете падтрымаць нашу працу лайкам і каментаром да гэтага відэа ў Ютубе, але памятайце пра лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.